31 студзеня, пятніца, вітаю ў Белсат-Зум, Віталь Бабін. Цягам бліжэйшай паўгадзіны размаўляем пра важнае за сёння і запрашаем. Лукашенко заявіў, што ў Беларусі анкалогію лікуюць льном. Пачалі судзіць магілёўца, які адбіваўся ножом ад губазікаўцаў у цывільным. Як даць рады прыгнечанасці пасля чарговых так званых выбараў? Размова з псіхатэрапеўтам. У Беларусі вырабы з лёну паспяхова выкарыстоўваюцца для змагання з анкалогіяй. Пра гэта са спасылкай на нейкіх адмыслоўцаў Лукашенко распавёў навукова-педагагічным працаўнікам падчас сустрэчы для ўручэння дыпломаў доктара навук і атэстатаў прафесара. У сваю чаргу, паводле Романа Галоўчынкі, для выяўлення анкалагічных захворванняў у Беларусі выкарыстоўваецца штучны інтэлект. Таксама на форуме Digital Almaty 2025 прэм'ер-міністр паведаміў, што штучны інтэлект у Беларусі ўжо адбірае маладыя спартовыя таланты, а таксама выкарыстоўваецца ў стварэнні законаў. З намі на сувязі Ярослав Кот, прадстаўнік даследніцкага цэнтру MD Academicus. Спадар Ярослав, вітаю вас. Прывітанне. Як вы ацэньваеце слова Лукашэнкі пра тое, што ў Беларусі эфектыўна лякуюць анкалогію льном, ці ўвогуле гэта магчыма? Ну, эфектыўна лекаваць анкалогію яшчэ не змаглі. І зараз у Беларусі вялікая колькасць хворых людзей, і іх не лякуюць льном. Нават калі гэта дапамагае, гэта зараз ніякіх слядоў аб гэтым не мае і сведкаў. Ну, то бок, гэта такая проста рыторыка, абы ляпнуць хутчэй за ўсё, ці ўсё ж такі можа быць такое? Гэта як многа што гаварыць Лукашенко, гэта папулісцкая рыторыка. Як заўсёды абяцання, планы і нешта яшчэ. На шкада такога зараз не мае. Лукашенко сустракаецца з навукоўцамі, увесь час кажа, што трэба лепш працаваць, што яны могуць лепш выконваць свае абавязкі, шукаць новыя радовішчы. Сёння таксама казаў пра тое, што варта паскорыць інтэлектуальную мадэрнізацыю эканомікі. Ці можна, на ваш погляд, гэта рабіць у краіне, якая сёння фактычна ізаляваная ад высокіх заходніх тэхналогій, у тым ліку праз заходнія санкцыі? І нельга, таму што нават наадварот, нават Беларусь адмежоўваецца ад іншых краін, таму што калі нешта хтосьці распрацоўвае, а у нас даследчыкі толькі дзяржаўныя могуць быць, то гэта патэнцуецца на дзяржаўныя установы, і гэтыя патэнты яны не даюць нават распрацоўкам, якія цікавыя, нідзе за межай прасоўваць. Як была гісторыя з Тэтрысам, калі хтосьці дзяржаўна нешта робіць, яны ўсе на дзяржаўных пасадах, іх распрацоўкі дзяржаўнай уласнасцю з'яўляюцца, і дзе грошы взяць, дзе іх прадаць у Беларусі, у краіне. Зараз усе фокусуюцца толькі на замену таго, што ўжо было усходняе, каб нешта лакальнае зрабіць на тое, што не працуе зараз у Беларусі, таму што там нешта такое таксама Лукашенко прасоўвае такія ідэі. Але калі няма канкурэнцыі і ўсё гэта на манаполіі пастроена, то і якасць, як мы можам чакаць, не вельмі добрая. Разам з тым улады хочуць выкарыстоўваць, шырока прымяняць інтэлектуальныя магчымасці штучнага інтэлекту. Пра гэта казаў прэм'ер-міністр Роман Галоўчынка, нібыта і ў спорце, і ў медыцыне. Гэта будзе выкарыстоўвацца. Наколькі вы ацэньваеце вось такія жаданні з боку ўраду укараняць больш глыбока штучны інтэлект? Бо бачым, напрыклад, што спецслужбы Беларусі ўсё часцей ім карыстаюцца, стварылі, да прыкладу, перад так званымі прэзідэнцкімі выбарамі дыпфейк са Святланай Ціхановскай, узламываюць усё часцей сайты розных грамадскіх беларускіх арганізацыяў. Ці тут можна казаць пра тое, што улады сапраўды апанавалі вось гэтую галіну і будуць яе выкарыстоўваць па прызначэнню? Галіна штучнага інтэлекта вельмі вялікая. Гэта як інструмент, які аўтаматызуе вялікую колькасць працэсаў у розных галінах.
Зараз у Беларусі выпускаюць анімацыйную стужку, зробленую ўсю на штучным інтэлекце, і яна не занадта дрэнная. І для лянівых чыноўнікаў беларускіх гэта тоже добрая знаходка, тому што можна зрабіць бота, які замест іх будзе працаваць, рабіць нешта. Я бачу, што штучны інтэлект будзе выкарыстоўвацца, інструменты са штучным інтэлектам будуць выкарыстоўвацца ў Беларусі многа дзе, нават там, дзе ўсім цывілізованым сусветам забаронена выкарыстоўвацца. Ну, там, у медыцыне, там, у следчых нейкіх там тэмах і гэтак далей у праве, таму што у нас некампетэнтныя чыноўнікі, і яны будуць рады, каб нехта і штучны інтэлект кампетэнтнее іх. А наколькі гэта будзе бяспечна на практыцы? Ну, у той жа медыцыне, да прыкладу. Гэта будзе у медыцыне гэта небяспечна і неканстытуцыйна. Таму і быў абмежаваны штучны інтэлект актам об штучным інтэлекце еўрапейскім, таму што нельга адказнасць на штучны інтэлект укладаць. Гэта толькі інструмент, але ж патрэбна, каб была персона, асоба, якой ёсць адказнасць за результаты працы штучнага інтэлекта, які глядзіць на результат працы і гэтак далей. Но паколькі Беларусь не частка еўрапейскага звязу і не вельмі-то добра выконвае якія-то цікавыя і разумныя там заканадаўства, і аж штучным інтэлекце таксама яна не будзе ігнараваць праблемы. Ну, у дыктатурах могуць эксперыментаваць і рыскі нейкія могуць усталяваць, таму што ніяк гэта зараз не рэгламентуецца. Можа, атрымаецца нейкі закон новы аб штучным інтэлекце у Беларусі. Ну, паглядзім, што там будзе і як ён будзе выконвацца. Ну, сапраўды, калі казаць пра самое заканадаўства, то ў Беларусі сёння існуе 135 тысяч заканадаўчых актаў, кажа ўсё той жа прэм'ер-міністр Роман Галоўчынка. І тут штучны інтэлект таксама будзе выкарыстоўвацца нібыта, але беларускае заканадаўства, ну, па сутнасці, яно рознае. Там шмат, у тым ліку, пасля 2020 года з'явілася рэпрэсіўных законаў. На ваш погляд, ці тут штучны інтэлект будзе дапамагаць таксама шукаць розныя захады ў сяброўскіх краінаў, у заканадаўствах сяброўскіх краінаў тыпу Кітаю, там, Паўночнай Карэі, каб шукаць нейкія рэпрэсіўныя захады, да якіх яшчэ беларускія ўлады не дадумаліся, але да якіх можа дадумацца штучны інтэлект? Так, яны будуць карыстацца. Штучны інтэлект разумнее, нават у недапрацоўным фармаце, разумнее, чым вялікая колькасць чыноўнікаў у Беларусі. І яны будуць ім карыстацца, яны вялікую колькасць юрыдычных працэсах могуць замяніць. Нават суддзяў вялікую колькасць можа штучны інтэлект замяніць. Так, не таму, што ён можа, а таму, што якасць суддзяў у Беларусі такая, што можна іх і замяніць штучным інтэлектам. І будзе не набагато горш. То бок вы не выключаеце, што ў хуткім часе беларусаў па палітычна матываваных справах будуць судзіць штучна створаныя суддзі, якія будуць зачытваць прыгаворы, зачытваць выракі, разглядаць нейкія адміністратыўныя справы. Як вы гэта сабе уяўляеце? Я не думаю, што гэта будзе адкрыта штучны інтэлект, таму што у ўсіх дыктатурах ёсць вельмі важная рэч. Ёсць статус, і гэта бескаштоўна, што можна даваць бескаштоўна камусьці. Ён нічога не каштуе. І суддзя – гэта тоже статус. І патрэбна якой-то колькасці людзей даць гэты статус, таму што дыктатура павінна даваць камусьці статус. Але яны будуць выкарыстоўваць, можа, штучны інтэлект для якіх-то частак функцый можуць. Я нават не здзіўлюся. Гэта будзе неразумна, не юрыдычна, але могуць. Но фінальны подпіс павінен стаяць суддзі заўсёды, таму што яны ж і будуць жадаць суддзі атрымаць нейкія бонусы за тое ці іншае карнае там вырашэнне. Яны ж жадаюць, гэта ж ўсё бонусам да іх, гэта іх кар'ера. Яны ж жадаюць паказаць, што гэта яны кагосьці там асудзілі, кагосьці там на даданы срок, кагосьці там палітычнага пасадзілі. Гэта ж іх дасягнення. І яны тут ужо будуць канкураваць са штучным інтэлектам і не даваць, і прыпісваць сабе нават якія-то
яны будуць карыстацца, але прыпісваць сабе нейкія дасягнення і ідэі штучнага інтэллекта, гэта ўжо мабыць, ад'яўляецца. На ваш погляд, улады Беларусі не будуць, уласна, баяцца самога штучнага інтэлекту, які можа абярнуцца супраць іх у нейкі момант? Нет, потому что заўсёды у такой дыктатуры, як Беларусь, заўсёды Лукашенко может перачаркнуць усё. Ему патрэбна было баяцца айцішнікаў, калі ён рабіў айці-краіну з Беларусі, потому что айцішнікі заўсёды адносяцца к дзяржаўнай уладзе как да абслугоўваючы персанала, якім яны паблік сервант, яны службовыя, якія абслугоўваюць нашых грамадзян. І так айцішнікі і адносілись да чыноўнікаў. І з часам гэта прывяло к таму, што ў 2020 годзе менталітэт змяніўся, і Лукашенко просто ўсё, што не спадабалася, знішчыў там. І таму яны не баяцца, таму што ён заўсёды можа ўсё знішчыць, зрэзаць вагнём і мечам, там все выкарчаваць і з кроўю, з болью, але ён не баіцца. Ён гэтага не баіцца. Не баіцца таму, што адчувае, што цалкам кантралюе сітуацыю, хаця не заўсёды гэта так. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Дзякуй. У вёсцы Палонка ў Баранавіцкім раёне здарылася жахлівая трагедыя. Там знайшлі цела жанчыны, на якім былі пашкоджанні, падобныя да укусаў жывёлаў. Дактыласкапічная экспертыза паказала, што гэта 23гадовая жыхарка Баранавічаў. Паведамляецца, што крымінальны аспект смерці адсутнічае. Пра іншыя сённяшнія падзеі ў нашым аглядзе. Жыхара Магілёва, які летась у верасні адбіваўся з ножом ад губазікаўцаў у цывільным, будуць судзіць як за забойства паводле расстрэльнага артыкулу. Закрыты суд над 62гадовым Александрам Кандрычыным пачнецца 11 лютага. Мужчыну абвінавачваюць у замаху на забойства, гвалце ў дачыненні міліцыянта і ў незаконным абарачэнні зброі. На аукцыёне ў Вільні ініцыятыва «Мальдзіс» выкупіла радзівілаўскую карту Вялікага княства Літоўскага 1613 года. Квадратная карта з бакамі на 73,5 см прэзентаваная ў драўлянай раме пад шклом. Створаны на замову і пад кіраўніцтвам Мікалая Радзівіла-Сіроткі, дакумент ахоплівае ўсю тэрыторыю ВКЛ у межах Далюблінскай уніі і часткова землі суседніх краінаў. У Менску з 8 лютага цалкам закрыюць рух па мосце паміж вуліцай Маскоўскай і праспектам Незалежнасці. У ваколіцах моста рух значна абмяжуюць. Транспартавая нагрузка на пуцеправод вырасла з 1963 года, калі мост пабудавалі. Таму Гардар-Буд прыняў рашэнне пра планавы рамонт. Каб завяршыць яго да канца года, будаўнікі плануюць працаваць дзень і ноч. На новапабудаваным нацыянальным футбольным стадыёне 24 траўня правядуць фінал Кубка Беларусі. Раней паведамлялася, што арэну, разлічаную на 33 000 гледачоў, адкрыюць матчам зборнай Беларусі са зборнай Расіі. Пачалася будова самага вялікага стадыёна ў Беларусі ў 2019, а тэрмін здачы аб'екту двойчы пераносілі. Нацыянальны парк Белавежская пушча з дазволу Мінпрыроды прадаў 3 зуброў у Расею. Самца і 2 саміц набыла гаспадарка Хузангаеўская ў Татарстане. Цяпер у Белавежскай пушчы налічваецца 790 зуброў, і ў нацыянальным парку адзначаюць, што гэта нібыта нашмат вышэй за аптымальную колькасць. У 2023 зуброў з пушчы прадавалі ў Башкартастан і Кітай. Адна асобіна каштавала $8-9 тысяч. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на інтэрнэт-старонку Белсат.ру, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку і дзякую, што вы з намі. Беларускага палітыка і палітвязня Міколу Статкевіча намінавалі на Нобелеўскую прэмію міру. Гэта зрабіў літоўскі дэпутат Еўрапарламенту Пятрас Аўштравічус. Цяпер Мікола Статкевіч адбывае 14гадовы тэрмін зняволення, нібыта за арганізацыю масавых закалотаў. Амаль 2 гады яго трымаюць у рэжыме інкамунікада. Раней лаўрэатамі Нобелеўскай прэміі былі 2 беларусы. У 2022 годзе медалём узнагародзілі кіраўніка праваабарончага цэнтру «Вясна» палітвязня Алеся Бяляцкага. А ў 2015 годзе Нобелеўскай лаўрэаткай у літаратуры сталася Святлана Алексіевіч. У верасні 2020-га яна вымушана пакінула Беларусь і цяпер жыве ў палітычнай эміграцыі. Власна, з намі на сувязі Пятрас Аўштравічус, дэпутат Еўрапарламенту ад Літвы. Спадар Пятрас, вітаю вас. Вітаю.
Почему именно Статкевич? Знаете, на решающих, я бы сказал, участках истории все решают личности. Личности, которые берутся за инициативу, ведут за собой людей. И те, которые, знаете, не однодневные политики, не однодневные лидеры, а те, которые борются долго, устойчиво, которые готовы идти дальше и которые рискуют своей жизнью, своим добром и вообще здоровьем. И для меня Миколай Статкевич, которого я знаю давно, за которым я наблюдаю уже не первый год, является таким лидером. И я думаю, что признание, что вот оппозиция Беларуси имеет таких лидеров, знаем, что Олесь Беляцкий был награжден этой премией, но есть и другие, которые ведут за собой людей, которые имеют идею свободной демократической Белоруссии, для меня очень важно, и поэтому те испытания, через которые теперь Миколай должен идти из-за режима Лукашенко, потому что он в тюрьме, и инкоммуникадо, я думаю, такое признание было бы своевременным и необходимым решением. Ну вот как раз с Олесем Беляцким, когда он получил Нобеля, режим его так и не освободил. Вот в случае с возможным присуждением Нобелевской премии Николаю Статкевичу, может, на ваш взгляд, каким-то образом повлиять на Лукашенко или хотя бы показать его, учитывая, что уже 2 года политик находится в этом режиме инкоммуникадо? Да, я очень надеюсь, что это будет таким показательным случаем и очень, извиняюсь, своеобразным хорошим примером, что мы не забываем о таких людях, что мы боремся за них, что мы поднимаем вопросы и признаем за ними сделанные дела. Это очень и очень важно. Но да, вы упомянули, что Олесь тоже в застенках, и я очень сожалею, что так случилось, конечно. Но это же все-таки признание того, что сам Лукашенко уже вот 31 год во власти. И, знаете, за 30 лет не только что можно страну загнать, всю загнать, я бы сказал, в застенки и сделать из нее вот такой показательный лагерь, своеобразный, значит, лагерь такой, ну, я бы сказал бы, счастья лукашенского счастья, да? И люди страдают, но среди них есть такие лидеры, которые должны всегда признаваться теми, которые поддерживают совсем другое будущее Беларуси. И такой лидер для меня Миколай Статкевич. На ваш взгляд, вообще, какой есть какой-то, может быть, действительный способ, или, может быть, вы бы что предложили, чтобы политзаключенные могли выйти на свободу? Лукашенко их выпускает какими-то партиями, но знаковые политические соперники режима, как и ранее, находятся в тюрьмах. Знаете, почему Лукашенко, скажем так, выпускают некоторых, но не тех, которые основные лидеры? Он боится их. Он просто их боится. Он боится, что стабильность его режима может, значит, уменьшиться, что найдутся люди, которые могут формулировать идеи, я бы сказал, инициативы и так далее. Он боится. И поэтому он, если будет выпускать, то только в обмен. И, знаете, я лично против обмена людей на санкции. Я думаю, что это было бы в выгоду только самому Лукашенко и ему окружению. Те, которые смотрят на деньги и которые хотят заработать еще больше за счет белорусского народа. Но обмен на людей, если такие случаи могли бы, я думаю, что вот это дорога. Петрос, огромное спасибо вам за то, что нашли для нас время и за этот комментарий также. Живе Беларусь! Живе вечно! Псеўдавыбарчая кампанія завяршылася і перамена ў краіне не адбылося. Хтосьці адчувае расчараванне, хтосьці наадварот спадзяецца, што цяпер пачнецца адліга і рэпрэсіі зменшыцца. Як даваць рады гэтым пачуццям і як дапамагчы сабе ды іншым справіцца з эмоцыямі, звязанымі не толькі з выбарамі, але і з іншымі падзеямі? Вось што раіць псіхатэрапеўтка Ганна Матуляка.
Здесь, как и с любым другим разочарованием, важно все-таки это чувство допускать и переживать его, потому что разочарование — это встреча с реальностью. Это, ну, когда я готов посмотреть на то, что есть на самом деле. И тогда, чем лучше я буду видеть эту реальность, тем лучше я смогу активизировать свои внутренние ресурсы для того, чтобы к ней адаптироваться. Вот, и тогда я буду лучше понимать, что любые перемены требуют времени, что перемены не случаются, не происходят быстро, да, и как бы мне этого не хотелось, есть некоторая реальность. И если я ее вижу, тогда я понимаю, что, ну, вот, это так работает, что ошибки, которые совершаются, не обозначают, что действия были неправильные или шаги неправильные. Это всего лишь, ну вот, как любой другой путь, да, он состоит из множества разных вариаций. О том, что маленькие шаги важны, что невозможно ситуацию, которая десятилетиями складывалась, да, переломить в один момент. Это возможно, если мы какие-то исторические примеры посмотрим, это возможно в более короткие сроки, может быть, но это всегда связано с большими жертвами, вот, кровью, смертями, да, и это точно, ну, мы выбрали и выбираем другой путь. Поэтому вот этот путь имеет такие особенности. Да, тогда нужно вот готовиться к тому, что это правда, ну, может быть, очень не быстро. И что история пишется, на это нужно время. И действительно, вот в масштабе, там, не знаю, года, двух, может казаться, что ничего не происходит, но на самом деле каждый маленький шаг, он приводит к изменениям, которые дальше мы не знаем, как и на что могут повлиять. Но это точно уже не та изначальная ситуация, которая была. Точно так же и в обратную сторону, да, это ну, такая способность сталкиваться с реальностью и разочаровываться. Иногда мы закрываемся от этого и стараемся этого избегать. Почему? Потому что есть ложное убеждение, что если я на что-то надеялась или надеялся, то я, ну, не знаю, глупый, недальновидный, плохо проанализировал ситуацию, но что как будто бы надежда — это плохо. Да, что нужно было как-то реально посмотреть изначально на вещи. Но на самом деле надежда — это супер хорошо. И когда она есть, это важно, потому что именно она помогает активизировать внутренние ресурсы, именно она помогает двигаться дальше, несмотря ни на что. Именно надежда помогает в каких-то ситуациях даже выживать. Да, сейчас уже, ну вот, там, со времен 20-го года Франкла, мне кажется, кто до этого не читал, перечитали все. Да, и это вот история человека и людей, не только его, которая в самых тяжелых, совершенно безнадежных условиях сохраняли надежду и, собственно, выжили. Вот, поэтому это очень важно. Но если надежда не оправдывается, да, тогда неизбежно люди будут сталкиваться с переживаниями. Но, повторюсь, очень важно, чтобы они не замыкались вот на себя и на свою самоценность. Да, что если я испытывала надежду, то значит со мной что-то не так, я чего-то там не досмотрела, что как раз скорее все так. Если вы действительно хотите помочь, то помощь — это не прийти с советами из своей точки, да, из своего места, а это стать рядом с человеком и попытаться максимально увидеть эту историю его глазами и помочь ему сделать то же самое, увидеть чуть больше. Да? И тогда это будут не прямые обращения, там, куда ты собралась или собрался, ты видишь, как все плохо, не скидывание бесконечных статей про заведенные уголовные дела, да? А вопросы.
да, там, например, что тобой движет, что руководит, почему ты хочешь это сделать, да, а как ты оцениваешь сам свои риски, а готова ли ты к последствиям, а понимаешь ли ты, какие последствия могут быть, что про это думают другие люди, например, расширить круг, да, советовался ли ты с юристом, обращалась ли ты к правозащитникам, что они говорят. И дальше вот по чуть-чуть можно просто через вопросы вот эту ситуацию прощупывать. А думала ли ты о последствиях? Что будет, если ты вернешься и все-таки сценарий будет неблагоприятный? А что будет тогда с твоими близкими? Да, ну, здесь очень важно не провоцировать чувство вины этими вопросами, да, а скорее, чтобы вопросы были расширяющие немного картину человека, который в этой ситуации находится, да, чтобы ну, вот он чуть больше понимал про то, что происходит, и отвечая сам себе, формулировал внутри себя, опять же, какую-то позицию. Абсолютно любые какие-то ключевые точки могут стать для конкретного человека тяжелым каким-то испытанием. Не только вот общественное, да, а его собственные даты. Да, разумеется, там 100, вот как вы сказали, 5 лет в эмиграции, 3 года в эмиграции. Вот ключевая точка, неважно на какую дату это попадает, это может вызвать сильное переживание. В зависимости от того, человек оставляет их внутри себя и пытается переключаться, или все-таки контактирует с этим, переживает, перерабатывает. И потому что почему это важно делать? Какой бы ситуации это ни касалось, если мы впускаем в себя этот опыт, если мы позволяем себе эти чувства переживать, то тогда они перевариваются, перерабатываются в ресурс и опоры, на которые мы можем, собственно, опираться, чтобы двигаться дальше. Если нет, они становятся таким мертвым грузом, который оттягивает нас назад. И тогда те вызовы, которые дальше на следующих этапах возникают, они могут приносить ощущение ну, такого полного бессилия, беспомощности и приводить уже ну, и к физиологическим симптомам, и к заболеваниям, и к депрессиям и так далее. Вот, поэтому важно, вот, что для меня значит эта точка, это событие, какие чувства это вызывает, и собственно, переживать эти чувства. И в любой ситуации, я всегда об этом говорю, нужно идти к людям, которые реально поддержат, потому что вот эта история, что я всегда справлялась или справлялся сам и буду это продолжать делать, это, ну, она так звучит героически, но заканчивается плохо. Спадарства наперадзе, праграма онлайн. Разам прыглядаемся да самых важных публікацый у нашых сацыяльных сетках. Запрашаю. Ад вясковага настаўніка да народнага пісьменніка Беларусі. Гэта шлях Івана Шамякіна, кнігі якога вы дакладна чыталі ў школе. А сёння спаўняецца 104 гады з ягонага нараджэння. На тэлеграм-канале Белсату прыгадалі цікавыя факты пра нашага вядомага пісьменніка. У Беларусі прызналі экстрэмісцкім дакументальны фільм «Лес». У стужцы некалькі рэальных гісторыяў з часу сталінскіх рэпрэсій. Адна з іх пра гомельскага чыноўніка, які перажыў расстрэл у сумнавядомым новабелецкім лесе пад Гомлем.
Нашыя калегі з YouTube-каналу «Белсат Нау» спыталі ў беларусаў, што яны думаюць пра такую забарону. Пераважная большасць лічыць, што сталінізм і камунізм – зло, пра якое трэба гаварыць. Каля 13% апытаных мяркуе, што Сталін – вялікі лідар, ягоную асобу варта пакінуць у спакоі, або яны перакананыя, што тэрор 30-х гадоў – выдумка капіталістаў. Паплечнік Мікалая Аўтуховіча Максім пакінуў Беларусь і стварае камп'ютарныя гульні. У праграме «Беларус беларусу» на YouTube-канале «Белсат Лайф» ён распавёў пра навіны, што даходзяць з-за кратаў ад палітычнага вязня. Мы стараемся следить за тем, как у него дела, и дела у него не очень хорошо. Микола очень волевой человек, он никогда не жаловался, он никогда не пытался привлечь чье-то внимание к своим трудностям, к своим проблемам. Но то, что сейчас он сказал, что если с ним что-то случится, это не просто так, это очень настораживает. Это очень настораживает. Он не будет говорить такие вещи просто так. У Гомлі загарэўся склад дыскаунтэру «Капеечка». Да моманту прыбыцця ратаўнікоў персанал і наведнікі эвакуяваліся самастойна. Пацярпелых няма. Усе самыя аператыўныя навіны ў нашым тэлеграм-канале. На гэтым у нас усё. Дзякуй за ўвагу і вашыя каментары. Да сустрэчы на Белсаце.